Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 28. Вяртанне. Д'Артаньян быў ашаломлены страшнай шчырасцю Атоса. Аднак многае ў гэтым няпоўным прызнанні заставалася для яго вельмі цьмяным. Перш за ўсё, яно было зроблена чалавекам зусім п'яным чалавеку напалову п'янаму. І ўсё ж, нягледзячы на тую няпэўнасць, якую туман ад 3 ці 4 бутэлек бургундскага віна наводзіць на розум, Д'Артаньян, прачнуўшыся на наступную раніцу, памятаў усе словы Атоса так выразна, нібыта яны толькі што зляцелі з яго вуснаў. Настолькі глыбока яны ўрэзаліся яму ў памяць. Усе гэтыя сумневы толькі яшчэ мацней распальвалі ў ім жаданне дайсці да праўды, і ён пайшоў у пакой свайго сябра з цвёрдым намерам аднавіць размову мінулага вечара. Але застаў Атоса зноў цалкам самім сабою. Гэта значыць самым праніклівым і непранікальным з людзей. Да таго ж мушкецёр, моцна паціснуўшы яму руку, сам першы закрануў гэтую тэму. «Учора я быў моцна п'яны, Д'Артаньян», — сказаў ён. «Мяркую гэта па сваім языку, які сёння раніцай быў апухлы і гарачы, і па пульсе, што моцна дрыжаў. Б'юся аб заклад, я нагаварыў 1000 недарэчнасцяў». Кажучы гэта, ён так уважліва глядзеў на сябра, што ставіў таго ў няёмкае становішча. «Не», — адказаў Д'Артаньян, «калі я добра памятаю, вы не сказалі нічога незвычайнага». «А, вы мяне здзіўляеце. Мне здалося, што я расказаў вам нейкую вельмі сумную гісторыю». І ён паглядзеў на маладога чалавека так, быццам хацеў прачытаць самае дно яго сэрца. «Далі Бог», — сказаў Д'Артаньян. «Выходзіць, я быў п'янейшы за вас, бо нічога такога не памятаю». Атос не паверыў гэтаму адказу і працягнуў. «Вы не маглі не заўважыць, дарагі сябра, што ў кожнага чалавека ёсць свой асаблівы род ап'янення, сумны ці вясёлы. Маё ап'яненне заўсёды сумнае, і, калі я ўжо зусім п'яны, у мяне з'яўляецца манія расказваць усе гісторыі, якімі мая дурная карміцелька набіла мне галаву. Вось мой недахоп, вялікі недахоп, прызнаю, але, за выключэннем гэтага, я добры п'яніца». Атос сказаў гэта так натуральна, што Д'Артаньян пачаў ужо сумнявацца ў сваёй упэўненасці. «Значыць, вось яно што», — адказаў малады чалавек, імкнучыся дайсці да праўды. «Значыць, я памятаю гэта так, як памятаюць сон. Вы гаварылі пра павешанне». «А, вось бачыце, як яно бывае», — сказаў Атос, яшчэ больш збялеўшы, але ўсё ж намагаючыся усміхнуцца. «Я так і ведаў. Павешанне людзей — мой начны жах». «Так, так», — адказаў Д'Артаньян. «Цяпер успамінаю. Так, гаворка была пра... Пачакайце хвіліну. Так, пра жанчыну». «Менавіта», — адказаў Атос, робячыся амаль мярцвяна бледным. «Гэта і ёсць мая вялікая гісторыя пра прыгожую пані, і калі яе расказваю, значыць, я вельмі п'яны». «Так, так, менавіта», — сказаў Д'Артаньян. «Гісторыя пра высокую, белакурую пані з блакітнымі вачыма». «Так, тую самую, якую павесілі». «Яе павесіў муж, які быў дваранінам і вашым знаёмым», — працягваў Д'Артаньян, уважліва гледзячы на Атоса. «Ну вось, бачыце, як чалавек можа сябе выдаць, калі не ведае, што гаворыць», — адказаў Атос, паціснуўшы плячыма, нібы сам сабе здаваўся вартым жалю. «Пэўна, я больш ніколі не буду напівацца, Д'Артаньян. Гэта надта ўжо кепская звычка». Д'Артаньян прамаўчаў, а потым, адразу змяніўшы тэму размовы, Атос сказаў: «Дарэчы, дзякую вам за каня, якога вы мне правялі». «Ён вам падабаецца?» — спытаў Д'Артаньян. «Так, але гэта конь не для цяжкай службы». «Вы памыляецеся. Я праскакаў на ім амаль 10 льё менш, чым за 1,5 гадзіны. І ён, здавалася, стаміўся не больш,
чым калі б толькі аб'ехаў плошчу Сен-Сюльпіс. Дык вы пачынаеце будзіць маё шкадаванне. Шкадаванне? Так, я з ім ужо расстаўся. Як? Ды ўсё вельмі проста. Сёння я прачнуўся а 6 раніцы. Вы яшчэ моцна спалі, і я не ведаў, чым сябе заняць. Пасля ўчарашняй п'янкі я ўсё яшчэ быў як аглушаны. Калі я выйшаў у агульную залу, то ўбачыў, што адзін з нашых англічан таргуецца з нейкім конегандляром за каня, бо яго ўласны учора памёр пасля крывапускання. Я падышоў бліжэй і пачуў, што ён дае 100 пістоляў за каштанавага мерына. «Божухна», — сказаў я, — «мой добры спадар, у мяне таксама ёсць конь на продаж». «Так, вельмі прыгожы. Я бачыў яго ўчора. Яго вёў лакей вашага сябра». «Як вы думаеце, ён варты 100 пістоляў?» «Так, прадасце мне яго за гэтую суму?» «Не, але я пастаўлю яго на гульню». «Як? У косці?» Слова за словам, і справа была зроблена. Я прайграў каня. «Ах, але звярніце ўвагу, я адваяваў збрую», — закрычаў Атос. Д'Артаньян выглядаў вельмі збянтэжаным. «Вас гэта засмучае?» — сказаў Атос. «Што ж, мушу прызнацца, засмучае», — адказаў Д'Артаньян. «Гэты конь мусіў бы вылучаць нас у дзень бітвы. Гэта быў знак, успамін. Атос, вы зрабілі дрэнна». «Але, дарагі мой сябра, пастаўце сябе на маё месца», — адказаў мушкецёр. «Мне было смяротна нудна. І, апроч таго, па праўдзе кажучы, я не люблю англійскіх коней. Калі гаворка толькі пра тое, каб нас пазналі, дык для гэта і сядла дастаткова. Яно само па сабе досыць прыкметнае. А што да каня, дык мы заўсёды лёгка знойдзем нейкае тлумачэнне яго знікненню. Ды і чорт пабірай, конь – стварэнне смяротнае. Дапусцім, у майго з'явілася смяротная хвароба». Д'Артаньян не ўсміхнуўся. «Мяне вельмі засмучае», – працягваў Атос, «што вы надаеце такую важнасць гэтым жывёлінам, бо я яшчэ не дайшоў да канца сваёй гісторыі». «Што вы яшчэ зрабілі?» «Прайграўшы свайго каня, 9-10, паглядзіце, як блізка. Я надумаўся паставіць вашага». «Так, але, спадзяюся, вы толькі надумаліся». «Не, я тут жа гэта і зрабіў». «І з якім вынікам?» — сказаў Д'Артаньян у вялікай трывозе. «Я кінуў і прайграў». «Што, майго каня?» «Вашага каня. 7-8. Аднаго пункта не хапіла. Самі ж ведаеце прымаўку». «Атос, клянуся, вы не ў сваім розуме». «Дарагі мой хлопча, гэта трэба было казаць учора, калі я расказваў вам розныя недарэчнасці, а не сёння раніцай. Такім чынам, я прайграў яго разам з усёй збруяй і ўборам». «Гэта проста жахліва». «Пачакайце хвіліну, вы яшчэ не ўсё ведаеце. Я быў бы выдатным гульцом, каб не мая гарачнасць. Але я быў гарачы, нібы пасля выпіўкі. Зрэшты, тады я не быў гарачы». «Але што ж вы маглі яшчэ паставіць? У вас нічога не заставалася». «О не, сябра мой, заставаўся яшчэ той дыяментавы пярсцёнак, што іскрыцца ў вас на пальцы, і які я заўважыў учора». «Гэты пярсцёнак?» — сказаў Д'Артаньян, паспешліва прыкрываючы яго рукою. «А паколькі я ў такіх рэчах знаўца, бо калісьці меў і некалькі ўласных, то ацаніў яго ў 1000 пістоляў». «Спадзяюся», — сказаў Д'Артаньян, напалову мёртвы ад жаху. «Вы не згадвалі пра мой дыямент?» «Наадварот, дарагі мой сябра, гэты дыямент стаў нашым адзіным сродкам ратавання. З яго дапамогаю я мог бы вярнуць нам коней і іх збрую, ды яшчэ і грошы на дарожныя выдаткі». «Атос, вы прымушаеце мяне дрыжаць!» — закрычаў Д'Артаньян. «Я, значыцца, згадаў пра ваш дыямент свайму суперніку, які таксама яго заўважыў. Д'ябал, дарагі мой, вы што ж думаеце, можна насіць на пальцы зорку з неба, і каб гэта ніхто не заўважыў? Немагчыма». «Далей, далей, дарагі мой», — сказаў Д'Артаньян, «бо клянуся вам, сваёй абыякавасцю вы мяне проста заб'яце».
Такім чынам, мы падзялілі гэты дыямент на 10 частак па 100 пістоляў кожная. «Вы з мяне кпіце і хочаце мяне выпрабаваць», – сказаў Д'Артаньян, якого гнеў ужо пачынаў хапаць за валасы, як Мінерва хапае Ахіла ў Іліядзе. «Не, не кплю, д'ябал. Я хацеў бы паглядзець, як бы вы паводзіліся на маім месцы. Я 15 дзён не бачыў ніводнага чалавечага твару і быў пакінуты на здзічэнне ў кампаніі бутэлек». «Гэта яшчэ не прычына, каб ставіць на гульню мой дыямент», – адказаў Д'Артаньян, сціскаючы кулак у нервовым спазме. «Выслухайце да канца. 10 частак па 100 пістоляў кожная, 10 кідкоў без права на адгрыш. За 13 кідкоў я прайграў усё. За 13 кідкоў. Лік 13 заўсёды быў для мяне фатальны. Менавіта 13 ліпеня...» «Халера!» – закрычаў Д'Артаньян, ускокваючы за стола. Гісторыя сённяшняга дня прымусіла яго забыцца на гісторыі ўчарашняга. «Цярпенне», – сказаў Атос. «У мяне быў план. Англічанін гэты быў чалавек дзікаваты. Я бачыў, як раніцай ён гаварыў з Грымо, і Грымо сказаў мне, што той прапаноўваў яму перайсці да сябе на службу. Тады я паставіў Грымо, маўклівага Грымо, падзеленага на 10 частак». «Ну а далей што?» – спытаў Д'Артаньян, ужо смяючыся насуперак самому сабе. «Самога Грымо, разумееце? І гэтымі 10 часткамі Грымо, якія не каштуюць аднаго дукатона, я адваяваў дыямент. Скажыце ж цяпер, хіба настойлівасць не цнота?» «Далібог, але ж гэта пацешна!» – закрычаў Д'Артаньян, супакоіўшыся і хапаючыся за бакі ад смеху. «Вы лёгка здагадаецеся, што, убачыўшы, як удача павярнулася, я зноў паставіў дыямент». «Чорт вазьмі!» – сказаў Д'Артаньян, зноў раздражняючыся. «Тады я адваяваў вашую збрую, потым вашага каня, потым маю збрую, потым майго каня, а пасля зноў прайграў. Карацей кажучы, я вярнуў вашу збрую, а потым і маю. На гэтым мы і спыніліся. Гэта быў цудоўны кідок. Дык я кінуў на тым». Д'Артаньян уздыхнуў так, нібы ўвесь заездны двор знялі з яго грудзей. «Значыць, дыямент цэлы?» – спытаў ён несмела. «Цэлы, дарагі мой дружа, а таксама зброя вашага буцефала і майго». «Але якая карысць са збруі без коней? У мяне ёсць наконт гэтага адна думка». «Атос, вы прымушаеце мяне дрыжаць. Паслухайце мяне. Вы ўжо даўно не гулялі, Д'Артаньян. І не маю ні найменшай ахвоты гуляць. Ні ў чым не прысягайце. Я кажу, што вы даўно не гулялі. Значыць, рука ў вас павінна быць шчаслівая. Ну і што з таго? А тое, што англічанін і яго таварыш усё яшчэ тут. Я заўважыў, што ён вельмі шкадуе па той конскай збруі. Вам, відаць, таксама вельмі дарагі ваш конь. На вашым месцы я паставіў бы збрую супраць каня». «Але ён не захоча ўзяць толькі адзін камплект збруі». «Дык пастаўце абодва, чорт вазьмі, я не такі скнара, як вы». «Вы сапраўды зрабілі б так?» – сказаў Д'Артаньян, вагаючыся. Настолькі ўпэўненасць Атоса пачынала браць і ўладу і над ім, хоць ён і супраціўляўся. «Клянуся гонарам, адзін-адзіны кідок. Але пасля тайго, як я страціў коней, мне асабліва хочацца захаваць хаця б збрую. Дык пастаўце свой дыямент». «Гэты? Гэта ўжо іншая справа. Ніколі, ніколі». «Чорт вазьмі», – сказаў Атос. «Я прапанаваў бы вам паставіць планшэ, але паколькі гэта ўжо было зроблена, англічанін, магчыма, не пагодзіўся б». «Канец, дарагі Атос», – сказаў Д'Артаньян. «Я б куды ахвотней не рызыкаваў нічым». «Шкада», – спакойна сказаў Атос. «У англічаніна пістоляў хоць адбаўляй. Божа літасцівы, паспрабуйце адзін кідок. Адзін кідок – гэта ж імгненне. А калі я прайграю, вы выйграеце. Але калі прайграю, ну тады аддасце збрую». «Няхай будзе па-вашаму, адзін кідок», – сказаў Д'Артаньян.
Атос пайшоў шукаць англічаніна і знайшоў яго ў стайні, дзе той прагным вокам аглядаў збрую. Выпадак быў як найлепшы. Ён прапанаваў умовы: 2 камплекты збруі супраць аднаго каня або 100 пістоляў. Англічанін хутка падлічыў. 2 камплекты збруі каштавалі 300 пістоляў. Ён пагадзіўся. Д'Артаньян кінуў косці дрыготкай рукой, і яму выпала 3. Ён так збялеў, што нават Атос спалохаўся, хоць і абмежаваўся толькі тым, што сказаў: «Нешчаслівы кідок, дружа. Цяпер у спадара будуць коні ў поўнай збруі». Англічанін, цалкам упэўнены ў сваёй перамозе, нават не палічыў патрэбным патрэсці косці. Ён проста кінуў іх на стол, нават не зірнуўшы, настолькі быў пэўны ў выйгрышы. Д'Артаньян адвярнуўся, каб схаваць сваю прыкрасць. «Пачакайце, пачакайце, пачакайце», – сказаў Атос сваім спакойным голасам. «Гэта надзвычайны кідок. Я не бачыў такога і 4 разы ў жыцці. 2 адзінкі». Англічанін паглядзеў і анямеў ад здзіўлення. Д'Артаньян паглядзеў, яго ахапіла захапленне. «Так», – працягваў Атос, – «усяго 4 разы. 1 раз у доме спадара дэ Крыкі, 2 раз у маім уласным доме ў вёсцы, у маім замку калі ў мяне яшчэ быў замак, 3 раз у спадара дэ Трэвіля, дзе гэта здзівіла нас усіх, і 4 раз у карчме, калі гэтыя косці выпалі мне, і я прайграў на іх 100 луідораў і вячэру». «Значыць, пан забірае свайго каня назад», – сказаў англічанін. «Безумоўна», – сказаў Д'Артаньян. «Значыць, без отыгрышу?» «Нашы ўмовы былі без отыгрышу. Будзьце ласкавыя гэта памятаць». «Гэта праўда. Каня вернуць вашаму лакею, спадар». «Хвіліначку», – сказаў Атос. «З вашага дазволу, спадар, я хацеў бы сказаць слова свайму сябру. Калі ласка». Атос адвёў Д'Артаньяна ў бок. «Ну што, спакуснік, чаго вам яшчэ ад мяне трэба?» – сказаў Д'Артаньян. «Хочаце, каб я зноў кінуў косці, ці не так?» «Не, я хацеў бы, каб вы паразважалі». «Над чым? Вы збіраецеся забраць свайго каня?» «Безумоўна». «Дык вы робіце памылку. Я б узяў 100 пістоляў. Вы ж ведаеце, што паставілі збрую супраць каня або 100 пістоляў. На ваш выбар». «Так». «Дык вось, я паўтараю, вы памыляецеся. Якая карысць ад аднаго каня для нас дваіх? Я ж не магу сядзець ззаду. Мы будзем выглядаць, як 2 сыны Амона, што страцілі свайго брата. Вы ж не думаеце прынізіць мяне тым, што самі будзеце гарцаваць побач са мною на гэтым цудоўным кані? Што да мяне, я б не вагаўся ні хвіліны, узяў бы 100 пістоляў. Нам патрэбныя грошы, каб вярнуцца ў Парыж». «Я вельмі прывязаўся да гэтага каня, Атос. І ў гэтым вы таксама не маеце рацыі. Конь паслізнецца і пашкодзіць нагу. Конь спатыкнецца і разаб'е сабе калені ды косці. Конь будзе есці з ясляў, з якіх еў конь, хворы на сап. Вось вам і конь. А наадварот, 100 пістоляў кормяць свайго гаспадара». «Але як жа мы вернемся? На конях нашых слугаў, д'ябал. Па нашай паставе кожны ўбачыць, што мы са шляхты. Вось прыгожа мы будзем мець выгляд на поні, калі Араміс і Партос будуць гарцаваць на сваіх канях». «Араміс! Партос!» – усклікнуў Атос і гучна засмяяўся. «Што такое?» – спытаў Д'Артаньян, зусім не разумеючы весялосці свайго сябра. «Нічога, нічога, кажыце далей». «Значыць, вашая парада?» «Узяць 100 пістоляў, Д'Артаньян. На гэтыя 100 пістоляў мы зможам добра жыць да канца месяца. Успомніце, колькі стомы мы ўжо вынеслі. Крыху адпачынку нам не пашкодзіць». «Мне адпачываць? О не, Атос. Як толькі я вярнуся ў Парыж, я адразу ж пачну шукаць гэтую няшчасную жанчыну. Будзьце ўпэўнены, што ваш конь не паслужыць вам для гэтай мэты і напалову так добра, як паслужаць добрыя залатыя луідоры. Вазьміце 100 пістоляў, дружа мой, вазьміце 100 пістоляў». Д'Артаньяну была патрэбна толькі адна прычына, каб супакоіцца. Гэтая апошняя прычына здалася яму пераканаўчай.
Апроч таго, ён баяўся, што, калі будзе даўжэй супраціўляцца, у вачах Атоса будзе выглядаць кнарай. Таму ён пагадзіўся і выбраў 100 пістоляў, які англічанін тут жа адлічыў яму на месцы. Пасля гэтага яны вырашылі ехаць далей. Мір з карчмаром, апроч старога каня Атоса, абышоўся ім у 6 пістоляў. Д'Артаньян і Атос селі намерана ў планшэ і грымо, а абодва слугі пайшлі пешшу, несучы сёдлы на галовах. Як бы дрэнна не ехалі нашыя двое сяброў, яны неўзабаве апярэдзілі сваіх слуг і дабраліся да крывікёра. Здалёк яны ўбачылі Араміса, які сумна сядзеў каля свайго акна і ўглядаўся, як сястра Ганна, у пыл на даляглядзе. «Гэй, Араміс, што, чорт вазьмі, вы там робіце?» – закрычалі двое сяброў. «А, гэта вы, Д'Артаньян, і вы Атос», – сказаў малады чалавек. «Я разважаў пра тое, з якой хуткасцю пакідаюць нас даброты гэтага свету. Мой англійскі конь, які толькі што знік у воблаку пылу, даў мне жывое ўяўленне пра крохкасць усяго зямнога. Само жыццё можна звесці да 3 слоў. Erat est fuit. Што азначае, сказаў Д'Артаньян, ужо пачынаючы здагадвацца праўду. Азначае гэта тое, што мяне толькі што ашукалі. Я заплаціў 60 луідораў за каня, які па сваёй хадзе здольны прайсці сама меней 5 льё за гадзіну. Д'Артаньян і Атос гучна засмяяліся. «Дарагі Д'Артаньян», – сказаў Араміс, – «прашу вас, не вельмі на мяне злуйцеся. Патрэба закона не ведае. Да таго ж, пакараным застаўся менавіта я, бо гэты нягодны конегандляр абакраў мяне найменш на 50 луідораў. Ах вы, браты, добрыя распарадчыкі, едзеце на конях вашых слугаў, а сваіх уласных адважных скакуноў загадалі асцярожна весці за сабой на повадзе, з кароткімі пераездамі». У тую ж самую хвіліну да карчмы пад'ехаў сялянскі воз, які за некалькі хвілін перад тым паказаўся на амьенскай дарозе, і з яго вылезлі планшэ і грымо, несучы на галовах сёдлы. Воз вяртаўся ў Парыж пусты, і абодва лакеі дамовіліся з вазняком, што за праезд будуць паіць яго ў дарозе. «Што гэта значыць?» – сказаў Араміс, убачыўшы іх. «Адны толькі сёдлы?» «Цяпер вы разумееце?» – сказаў Атос. «Сябры мае, гэта якраз у маім стылі. Я інстынктыўна захаваў збрую. Гэй, Базен, нясі мае новае сядло і пакладзі яго разам з сёдламі гэтых спадароў». «А што вы зрабілі са сваімі багасловамі?» – спытаў Д'Артаньян. «Дарагі сябра, я запрасіў іх на вячэру на наступны дзень», – адказаў Араміс. «Тут ёсць некалькі сапраўды выдатных вінаў. Звярніце на гэта ўвагу, дарэчы. Я стараўся, як мог, каб іх напаіць. Потым кюрэ забараніў мне пакідаць мой мундзір, а езуіт ледзь не маліў, каб я дапамог яму стаць мушкецёрам». «І без тэзаў?» – закрычаў Д'Артаньян. «Без тэзаў? Я патрабую скасавання тэзаў». «З таго часу, – працягваў Араміс, – я жыў вельмі прыемна. Я пачаў паэму аднаскладовымі вершамі. Гэта даволі цяжка, але ж вартасць усякай справы менавіта ў цяжкасці. Тэма любоўная. Я прачытаю вам першую песню. У ёй 400 радкоў, і чытаецца яна 1 хвіліну». «Далі Бог, дарагі Араміс», – сказаў Д'Артаньян, які ненавідзеў вершы амаль гэтак жа, як і лаціну. «Далучыце да вартасці цяжкасці яшчэ і вартасць кароткасці, і тады можна будзе быць упэўненым, што ваша паэма будзе мець прынамсі 2 вартасці». «Вы ўбачыце, – працягваў Араміс, – што яна дыхае бездакорнай жарсцю. Ну што ж, сябры мае, мы вяртаемся ў Парыж? Цудоўна, я гатова. Мы едзем далучыцца да таго добрага хлопца Партоса. Тым лепш. Вы самі сабе не ўяўляеце, як мне яго не ставала, гэтага вялікага прастака. Ад аднаго яго задаволенага выгляду я пачынаю лепш думаць пра самога сябе. Ён бы ніколі не прадаў свайго каня, нават за цэлае каралеўства. Мне ўжо бачыцца, як ён сядзіць на сваім цудоўным скакуне і ў сваім прыгожым сядле. Я ўпэўнены,
што ён выглядае як сам вялікі магол. Яны зрабілі прыпынак на гадзіну, каб даць коням адпачыць. Раміс расплаціўся па рахунку, пасадзіў Базена на воз разам з яго таварышамі, і ўсе выправіліся далей, каб далучыцца да Партоса. Яны знайшлі яго ўжо на нагах, менш бледным, чым у той дзень, калі Д'Артаньян пакінуў яго пасля першага наведвання. І седзячы за сталом, на якім, хоць ён быў адзін, было накрыта столькі, колькі хапіла б на 4 чалавек. Гэты абед складаўся з тонка прыгатаваных мясных страў, выбраных вінаў і цудоўнай садавіны. «Ах, д'ябал!» – сказаў ён, устаючы. «Вы з'явіліся якраз у найлепшы момант, спадары. Я толькі што збіраўся прыступіць да супу, і вы будзеце абедаць са мною». «Ого!» – сказаў Д'Артаньян. «Мушкетон, відаць, не лавіў гэтыя бутэлькі ласо. Апроч таго, вось вам і пікантны фрыкандо, і ялавічнае філе». «Я аднаўляю сілы», – сказаў Партос. «Аднаўляю сілы. Нішто так не аслабляе чалавека, як гэтае праклятае расцяжэнне. Ці даводзілася вам калі-небудзь пакутваць ад расцяжэння, Атос?» «Ніколі. Хоць памятаю, у нашай справе на вуліцы Феру я атрымаў рану шпагаю, якая праз 15 ці 18 дзён дала амаль такі самы вынік». «Але ж гэты абед быў накрыты не толькі для вас аднаго, Партос?» – спытаў Раміс. «Не», – адказаў Партос. «Я чакаў некалькіх суседніх спадароў, але яны толькі што паведамілі, што не могуць прыехаць. Вы зоймеце іх месцы, і ад гэтага нічога не страчу. Гэй, Мушкетон, падай крэслы і загадай прынесці бутэлек удвая больш». «А вы ведаеце, што мы тут яму?» – спытаў Атос праз 10 хвілін. «Канешне!» – адказаў Д'Артаньян. «Што да мяне, дык я ім цяляціну, аздобленую крэветкамі і гароднінаю». «А я некалькі баранавых котлет», – сказаў Партос. «А я звычайную курыцу», – сказаў Араміс. «Вы ўсе памыляецеся, спадары», – сур'ёзна сказаў Атос. «Вы ясце каніну». «Ямо што?» – сказаў Д'Артаньян. «Каніну!» – сказаў Араміс, скрывіўшыся ад агіды. Адзін толькі Партос нічога не адказаў. «Так, каніну. Хіба ж мы не ямо каня, Партос? А можа яшчэ і яго сядло ў дадатак?» «Не, спадары, збрую я захаваў», – сказаў Партос. «Далі Бог», – сказаў Араміс. «Усе мы аднолькавыя. Можна падумаць, што мы загадзя паміж сабою пераміргнуліся». «А што мне было рабіць?» – сказаў Партос. «Мой конь прымушаў маіх гасцей саромецца сваіх, а я не люблю прыніжаць людзей». «Дык ваша герцагіня ўсё яшчэ на водах?» – спытаў Д'Артаньян. «Усё яшчэ», – адказаў Партос. «І, далі Бог, губернатар правінцыі, адзін са спадароў, якіх я чакаў сёння, выказаў такую ахвоту мець гэтага коня, што я яму яго і аддаў». «Аддалі?» – закрычаў Д'Артаньян. «Божа мой, так, аддаў. Гэта і ёсць патрэбнае слова», – сказаў Партос. «Бо жывёліна каштавала сама меней 150 луідораў, а гэты скупы чалавек хацеў даць мне толькі 80. «Без сядла?» – сказаў Араміс. «Так, без сядла». «Звярніце ўвагу, спадарства», – сказаў Атос, «што Партос з усіх нас заключыў найлепшую здзелку». І тут усе дружна зарагаталі да вялікага здзіўлення беднага Партоса. Але, калі яму патлумачылі прычыну іх весялосці, ён сам далучыўся да яе сваім музычным рогатам, як звычайна. «Адна толькі суцеха. Мы ўсе цяпер пры грашах», – сказаў Д'Артаньян. «Ну, што да мяне?» – сказаў Атос. «То іспанскае віно Араміса здалося мне такім добрым, што я загадаў адправіць з лакеямі у вазку цэлы кошык з 60 бутэлькамі. Гэта моцна аблягчыла мой кашалёк». «А я, – сказаў Араміс, – думаў, што аддаў амаль апошнія свае грошы царкве ў Мандзітье і езуітам у Амьене, з якімі ў мяне былі дамоўленасці, што я павінен быў выканаць. Я заказаў імшы за сябе і за вас, спадары. Гэтыя імшы будуць адпраўленыя, спадарства,
і я не маю ні найменшага сумневу, што вы атрымаеце ад гэтага велізарную карысць. А я, сказаў Партос, вы думаеце, маё расцяжэнне нічога мне не каштавала? Не лічачы раны мушкетона, дзеля якой мне даводзілася выклікаць хірурга двойчы на дзень, а ён браў з мяне ўдвая больш за тое, што гэты дурань мушкетон дазволіў трапіць сабе куляй у такое месца, якое звычайна паказваюць хіба што аптэкару. Таму я параю яму больш ніколі не атрымліваць ран у гэтым месцы. Ага, ага, сказаў Атос, абмяняўшыся усмешкаю з Д'Артаньянам і Арамісам. Зусім ясна, што вы паступілі высакародна ў адносінах да беднага хлопца. Гэта варта добрага гаспадара. Карацей кажучы, сказаў Партос, калі я аплачу ўсе свае выдаткі, у мяне застаецца, самае большае, 30 экю. А ў мяне каля 10 пістоляў, сказаў Араміс. Ну, значыць, выглядае, што мы крэзы нашага таварыства. А ў вас, Д'Артаньян, колькі засталося з вашых 100 пістоляў? З маіх 100 пістоляў? Ды найперш я аддаў вам 50. Вы так думаеце? Чорт вазьмі! А, гэта праўда, прыгадваю. Потым я заплаціў карчмару 6. Які жывёлі на гэты карчмар? Навошта вы далі яму 6 пістоляў? Вы самі сказалі мне даць яму. Праўда, я занадта ўжо добрадушны. Карацей, колькі засталося? 25 пістоляў, сказаў Д'Артаньян. А ў мяне, сказаў Атос, дастаючы з кішэні дробныя грошы. У мяне... У вас? Нічога. Далі Бог. Так мала, што і лічыць не варта разам з агульнаю сумай. Ну ж, дык палічым, колькі ў нас усяго. Партос, 30 экю. Араміс, 10 пістоляў. А вы, Д'Артаньян, 25. Ды гэта разам колькі? Сказаў Атос. 475 ліўраў, сказаў Д'Артаньян, які лічыў як Архімед. Калі мы прыедзем у Парыж, у нас будзе яшчэ 400 апроч збруі, сказаў Партос. Але ж нашы службовыя коні, спытаў Араміс. Ну што ж, з 4 коней нашых лакеяў мы зробім 2 для гаспадароў, кінуўшы жэраб, каму яны дастануцца. З 400 ліўраў мы зробім яшчэ палову каня для аднаго з тых, хто застанецца без каня. А потым вывернем усе свае кішэні і аддамо ўсё Д'Артаньяну, бо ў яго рука цвёрдая, і ён пойдзе гуляць у першую ж гульнявую залу, якая нам трапіцца. А вось і ўсё. Дык будзем абедаць, сказаў Партос. Усё ж ужо астывае. Сябры, супакоеныя адносна будучыні, аддалі належныя абеду, рэшткі якога былі пакінуты мушкетону, базену, планшэ і грымо. Вярнуўшыся ў Парыж, Д'Артаньян знайшоў ліст гаспадара дэ Трэвіля, у якім паведамлялася, што на яго просьбу кароль абяцаў прыняць яго ў роту мушкецёраў. Паколькі гэта было найвышэйшай мэтаю ўсіх зямных памкненняў Д'Артаньяна, апроч, зразумела, яго жадання знайсці пані Банасье, ён, поўны радасці, кінуўся шукаць сваіх сяброў, якіх пакінуў толькі паўгадзіны таму, але знайшоў іх вельмі сумнымі і глыбока заклапочанымі. Яны сабраліся на нараду ў Атоса, а гэта заўсёды азначала нешта сур'ёзнае. Спадар дэ Трэвіль паведаміў ім пра цвёрды намер яго вялікасці адкрыць кампанію 1 мая, і ім трэба было неадкладна рыхтаваць свой рыштунак. 4 філосафаў паглядзелі адзін на аднаго ў поўнай разгубленасці. Спадар дэ Трэвіль ніколі не жартаваў у тым, што датычылася дысцыпліны. І колькі, па-вашаму, будзе каштаваць ваш рыштунак? Спытаў Д'Артаньян. О, гэтага нельга сказаць зусім дакладна. Мы ўжо палічылі сапраўды спартанскай ашчаднасцю. І кожнаму з нас трэба па 1500 ліўраў. 4 разы па 15, гэта 6000 ліўраў, сказаў Атос. Мне здаецца, сказаў Д'Артаньян, што з 1000 ліўраў на чалавека, я кажу гэта не як спартанец, а як пракурор. Гэтае слово пракурор ажывіла Партоса. Пачакайце, сказаў ён, у мяне ёсць адна думка. Ну, гэта ўжо нешта, бо ў мяне няма нават ценю якой-небудзь, спакойна сказаў Атос.
Але, што да Д'Артаньяна, спадарства, дык думка пра тое, што ён будзе належаць да нашага таварыства, зусім пазбавіла яго розуму. 1000 ліўраў! Што да мяне, то я проста заяўляю. Мне трэба 2000. 4 разы па 2 – гэта 8, сказаў тады Араміс. Значыць, нам трэба 8000, каб цалкам сабраць рыштунак, пры тым што, праўда, сёдлы ў нас ужо ёсць. Апроч таго, сказаў Атос, дачакаўшыся, пакуль Д'Артаньян, які пайшоў падзякаваць спадару дэ Трэвілю, зачыніць дзверы. Апроч таго, ёсць яшчэ той цудоўны пярсцёнак, што зяе на пальцы нашага сябра. Чорт вазьмі! Д'Артаньян занадта добры таварыш, каб пакінуць сваіх сяброў у бядзе, пакуль сам носіць на пальцы выкуп за караля.